Белая Русь – сацыяльна-палітычнае грамадскае аб'яднанне, якое выказвае інтарэсы прадстаўнікоў усіх сацыяльных слаёў беларускага грамадства. 1068 членаў Беларусі сталі дэпутатамі мясцовых саветаў Брэсцкай вобласці. Гэта 36% ад агульнай колькасці атрымаўшых мандаты. У абласным савеце 58%, у гарадскіх і раённых саветах 53%. Што датычыцца сельскіх саветаў, лічба дасягнула 36%. Белая Русь со своей задачей, вот когда участие и продвижение наших кандидатов в депутаты справилась. Мы очень хорошо были представлены во всех комиссиях, без исключения. Мы много работали и в пикетах, мы много работали с нашими потенциальными избирателями, и оказывали ту посильную помощь, которую могли нашим депутатам. Наши общественные приемные работали как штабы наших кандидатов в депутаты. Ужо 30 сакавіка на пашыраным пасяджэнні Савета рэспубліканскага грамадскага аб'яднання будуць падведзены больш канкрэтныя вынікі па рабоце раённых, гарадскіх, первічных арганізацый аб удзелу ў выбарчай кампаніі. Таксама будуць вызначаны планы на 2018-2019 гады.